Ці сапраўды Еўропа гэта наш шлях? Ці магчыма быць незалежнай краінай побач з імперскай Расіяй? Ці можа Беларусь застацца беларускай і адначасна стаць еўрапейскай? Прывітанне! Сёння мы пагаворым не толькі пра геаграфію і палітыку, а мы пагаворым пра тое, што будзе вызначаць будучыню Беларусі на дзесяцігоддзе наперад. Мы хрысціянскія дэмакраты і мы верым, Беларусь гэта Еўропа. Але не таму, што мы проста так хочам, а таму, што іншага шляху няма, калі мы хочам свабоды, дабрабыту і бяспекі для нашых людзей. Паразважаем, чаму Еўропа гэта не толькі пра сцяг і гімн, але таксама пра працу, медыцыну, бяспеку. Найперш, што такое еўраінтэграцыя на практыцы? Калі мы чуем слова еўраінтэграцыя, у многіх узнікаюць абстрактныя вобразы: сіні сцяг з зоркамі, Брусэль, чыноўнікі. Але для звычайнага беларуса гэта азначае зусім іншае. Вось уявіце сабе, заробак не 500 рублёў, а 1500 еўра, як у Польшы. Не чарга ў паліклініцы, а даступная страхавая медыцына. Не страх страціць працу, а магчымасць працаўладкавання ў любой краіне Еўропы. Не сацыяльныя льготы як інструмент кантролю, а сацыяльная дзяржава, якая рэальна дапамагае ў цяжкія часы. Еўраінтэграцыя – гэта не ідэя, гэта канкрэтны шлях. Праз 5-7 гадоў пасля далучэння да еўрапейскай звяза Літва і Польша павялічылі аб'ём прамых замежных інвестыцый у сваю краіну ў 3-4 разы. Польша у 2004 годзе у момант уступлення ў еўрапейскі звяз атрымала 10 мільярдаў польскіх злотых, а ў 2022 уже 27 мільярдаў даляраў. Рост у амаль у 3 разы. Літва ў 2004 атрымала 2,5 мільярда, а ў 2022 9 мільярдаў. Рост амаль у 4 разы. Для параўнання, Беларусь сёння атрымлівае менш за 1 мільярд у год. І гэта пераважна інвестыцыі з Расіі і Кітая, часта ў сыравінныя і кантраляваныя сектары. Краіны ЕС атрымліваюць доступ да структурных і інвестыцыйных фондаў Еўрапейскага звяза. Ад 5 да 12% валавага ўнутранага прадукта штогод. Напрыклад, Польша атрымала больш за 140 мільярд з бюджэту ЕС з 2004 по 2020 год. І гэтыя сродкі пайшлі на дарогі, бальніцы, школы, санітарыю, інфраструктуру сельскіх рэгіёнаў. Таму што еўраінтэграцыя – гэта празрыстыя правілы для інвестараў, абарона прыватнай уласнасці і судовая незалежнасць. Таму ёсць магчымасць для інвестыцый. І, канешне, гэта шмат магчымасцей для малога бізнесу. Бяспека для сям'і, медыцынскія паслугі, адукацыя і сацыяльныя гарантыі. Якасць жыцця ў фактах. Сярэдняя працягласць жыцця ў Беларусі – 72 гады. Польшы – 78,5. Германія – 80,5 гады. Італія – 83 амаль. Чалавек у Беларусі жыве ў сярэднім на 6-10 гадоў менш, чым у краінах Еўрапейскага звяза. І гэта вынік не генетыкі, а ўмоваў жыцця, адсутнасці якаснай медыцыны, стрэсу, экалагічнай занядбанасці і беднасці. Што дае еўрапейскі выбар? Проста патлумачыць на прыкладзе шляху Польшы і Беларусі за апошнія 20 год. Давайце параўнаем. 1991 год валавы ўнутраны прадукт на душу насельніцтва ў Беларусі, БССР, 5000 даляраў, а ў Польшы 3800. Беларусь была на 25% вышэй. У Беларусі была больш развітая прамысловасць, транспарт, адукацыя. Мы стартавалі з перавагай. Але што адбылося за 30 год? Польша абрала еўрапейскую інтэграцыю. І ВУП вырас у 3 разы. Заробкі з 300 еўра да 1400. Гэта сярэдні заробак у Польшы сёння. І людзі, палякі, которые раней зараблялі в Брытаніі, Францыі і іншых краінах, вяртаюцца ў Польшу, бо сёння Польша жыве нашмат лепш. А ў Беларусі ўсё наадварот. Нельга самарэалізавацца, атрымаць добрую якасную адукацыю, дзеля добрага заробка таксама трэба ехаць у іншыя краіны, нават у Расіі сёння заробак вышэй, чым у нашай краіне. Але Еўропа гэта не толькі пра дабрабыт, але і пра нашы каштоўнасці. Беларусь гэта не нейтральная пляма паміж усходам і захадам. Беларусь гэта частка еўрапейскай цывілізацыі. Так было і так павінна быць. Гэта гістарычны факт. Мы заўсёды былі часткай Еўропы. І юрыдычна, і культурна. У 13-17 стагоддзі дзесяткі беларускіх гарадоў мелі магдыбургскае права. Гэта значыць, у Мінску, Полацку, Берасці, Гародні была сістэма мясцовага самакіравання, такая ж, як у Кёльні альбо Любліне.
суд, выборы, гарадская рада – усё гэта еўрапейская праўная культура. Статут Вялікага княства літоўскага, который упершыню быў прыняты ў 1529 годзе, гэта адзін з самых прагрэсіўных законаў свайго часу, і гэта стварылі нашы продкі. Ён гарантаваў незалежнасць суда, прыватную ўласнасць, ахову чалавечай годнасці ўрэшты. Ён узнік не ў Брусэлі, ён узнік у Вільні, Полацку, Новагрудку і стаў падмуркам беларускай юрыдычнай традыцыі. Беларускія студэнты вучыліся ў Кракаве, Падуі, Празе, і гэта быў не толькі Францыск Скарына, пра якога ўсе мы ведаем, а Віленская акадэмія была часткай еўрапейскай гуманітарнай прасторы. Адукацыя ў нас гэта не савецкая традыцыя, а традыцыя Европы з 16 стагоддзя. І ўрэшце ў Расію, Маскву адукацыя прыйшла ўжо з Вялікага княства літоўскага, з Кіева, з Вільні і з Полацку. Што яшчэ вельмі важна? Каштоўнасці хрысціянскай дэмакратыі у аснове ў падмурку Еўропы і падмурку таксама нашай гісторыі. Бо сучасны еўрапейскі звяз быў пабудаваны на каштоўнасцях блізкіх да ўсіх беларусаў. Годнасць чалавека, роля сям'і, сацыяльная справядлівасць і адказны бізнес, свабода сумлення і плюралізм. Усё гэта не чужое для Беларусі. Напрыклад, у Германіі канцлер Адэнауэр і яго хрысціянска-дэмакратычны звяз будавалі сацыяльны рынок, спалучэння свабоды і адказнасці. У Італіі хрысціянскія дэмакраты правялі эканамічны цуд у 1950-х годах, які проста вывеў краіну з галечы. А адзін з бацькоў еўразвяза, Роберт Шуман, быў каталіцкім палітыкам, які верыў у мір, адзінства і павагу да розных людзей. Хрысціянскія дэмакраты, хрысціянскія палітыкі сталі бацькамі аб'яднанай Еўропы, которая была заснавана на хрысціянскіх каштоўнасцях. Беларусь таксама мае традыцыю хрысціянскай дэмакратыі. Сацыяльныя ініцыятывы, падтрымка сям'і, годнасці, мясцовых супольнасцяў, хрысціянска-дэмакратычныя партыі, которые ўзнікалі ў пачатку мінулага стагоддзя і которые ўзніклі ў пачатку нашага стагоддзя. Таму Еўропа – гэта працяг нашай уласнай лініі развіцця, а не адмаўленне ад яе. Еўраінтэграцыя – гэта не проста палітыка, гэта вяртанне дадому. Удзел у ЕС – гэта не капіяванне чужога, а аднаўленне таго, што было нашым. Бо справядлівасць, супольнасць, самакіраванне, еўрапейская адукацыя, хрысціянскія каштоўнасці – гэта ўсё таксама беларускае. Еўропа – гэта не толькі эканоміка, гэта вобраз жыцця, у які чалавек, чалавечая супольнасць і годнасць у цэнтры і палітычнага, і грамадскага жыцця. Таму, як бачым, еўраінтэграцыя – гэта не эстэтычны выбар, а стратэгія развіцця. Гэта не чужая мадэль, а інвестыцыі ў людзей. Гэта шанец жыць лепш дома, у сваёй краіне, а не дзесьці за яе межамі. І нарэшце, інтэграцыя Беларусі з еўрапейскім звязам – гэта вяртанне да каштоўнасцяў, у якіх Беларусь ужо жыла і якія могуць стаць асновай для адраджэння.